дзень, дарагія сябры! Мы рады зноў сустрэцца з вамі на нашым традыцыйным свяце паэзіі і музыкі «Кастрычніцкія чытанні». Паэзія і музыка — два вельмі цудоўныя словы, якія непадзельныя паміж сабой. Яны трапляюць у наша сэрца, натхняюць, забяспечваюць душу крыламі. Музыка — душа паэзіі, а паэзія — музыка слоў. Менавіта паэзіі і музыцы прысвечаны наш конкурс. І я прапаную усім нам хутчэй акунуцца ў чароўны свет паэтычнага слова і музыкі. Сябры, вітайце паважанае журы! Намеснік дырэктара па выхаваўчай працы Таццяна Леанідаўна Путылоўская. Вядучы спецыяліст па арганізацыйнай і прававой працы Цэнтральнай раённай арганізацыі горада Мінска Рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Белая Русь» Дробуш Алена Міхайлаўна. Выкладчык беларускай мовы і літаратуры Ірына Уладзіміраўна Бабкова. Сакратар пярвічнай арганізацыі Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі Ксенія Вітальеўна Іўчанка. Бібліятэкар каледжа Наталля Міхайлаўна Янкоўская. Прадстаўнік актыву Савета навучэнцаў каледжа Аліна Казека. А зараз мы запрашаем вас адправіцца з намі ў літаратурна-музычнае падарожжа душы «Запаветны куток». Мама, маці, матуля. Словы, якія гучаць музыкай жыцця, самаахвярнасці, пяшчоты. Хто сагрэў цябе сваім сэрцам, мама? Хто яшчэ умее так, як она? Ціха тужыць у адзіноце, чакаючы дзяцей, радавацца ім, аддаваць апошняе. І як бы ні пасталелі дзеці, і як бы далёка не адышлі яны ад родных мясцін, яна застаецца для іх тою жа матуляю, добрай, ласкавай і чулай. Юрась Свірка, «Ёсць Машына любоў», чытае Вольга Андрыянова. Ёсць матчына любоў, яе не зблытай з ніякай, бо няма нідзе такой пяшчотнай, бескарыслівай, адкрытай. Шчаслівы ты, пакуль яна з табой. Ёсць матчына любоў, яна будзіла на золку, каб радоку не праспаць. І невядома мне, якая сіла магла з пасцелі цёплай падымаць. Ёсць матчына любоў, з ёй забываеш і крыўду, і бяду, і гузакі. Яе цяпло даскону адчуваеш, як дотык добрай, ласкавай рукі. Ёсць матчына любоў, яна спрадвеку была, як спадарожніца жыцця. Ці прыгажун ты будзеш, ці калека, ты для яе любімае дзіця. Ёсць матчына любоў, ты ёй аддзячыш, яна табе ўсю душу аддае, з дзявочай, мужчынскай і дзіцячай. Ніколі ты не зблытаеш яе. Ёсць матчына любоў, яна нам свеціць і ў блізкай, і ў далёкай старане. І колькі б я не жыў на гэтым свеце, любі адною, матчынай, мяне. Ты пагладзь мяне, матуля, ласкава, ціхенька, хоць у сне, як тады, калі пяялі люлі у дзяцінстве казачнага вясне. На сцэне Марыя Гарох, Эліна Осіпава, Марыя Федаровіч. Урывак з паэмы Ніла Гілевіча «Родныя дзеці». Такі закон прыроды, маці, і ў ім ёсць сэнсу глыбіня. Раней Чым першы смех дзіцяці, ты доўга чуеш плач штодня. Ягоным смехам, словам, спевам пасля мудрэеш, а спярша патрэбен плач, каб болем спелым магла напоўніцца душа. І колькі ты жывеш на свеце, спакон вякоў, здавён даўна, ты сэрцам там, дзе плачуць дзеці, а дзеці слёз не льюць дарма. Бо ім ці страшна, ці балюча, ці душыць крыўда не сцярпець. Ад шчасця слёзы ў іх не льюцца, ад шчасця хочацца ім пець. Ты, маці, ты на ўсё гатова, усё змагчы, усё аддаць, адно б вясёлых ды здаровых дзяцей пад сонцам аглядаць. Таму сабе ты ў долі просіш зусім няшмат, зусім няшмат. Над галавою неба просім, ды ў дзецях лад, у дзецях лад. О, як ты радуешся светла, калі не зломкі, не слябы, яны жывуць беззапаветна добром, без прыценя злобы. Як пачуваешся шчасліва, калі не кволая душой, яны шануюць клапатліва твае гады і гонар твой. Гады ж баляць, гады цяжэюць, а балючэй за ўсякі боль, як дзеці, родныя чужэюць і варагуюць між сабой. І ты глядзіш пакутна, скрушна. Чаго вам, дзеткі, не стае, каб жыць па-брацку, згодна, дружна? Усе ж вы родныя мае. Я ўсіх пад сэрцам вас насіла, усімі гортая была, і шчасце кожнаму прасіла, і ў кожным род наш берагла. Отак у кожным прадаўжала свой род не горшы за другіх. І як не крыўдзіў лёс бывала, ніхто не бачыў слёз тваіх. Вайна, разбой, пажар смяротны, і зноў з руінаў, з небыцця тваёй любоўю дом твой родны уваскрасае для жыцця. Ніякай сіле, ліху злому у сэрцы маці не забіць надзею даць працяг жывому, надзею песціць і любіць. І колькі доўжыцца тут вёснаў, кругавароту зім і лет, прыгожы, казачна дзівосны, дарыць ты будзеш дзецям свет. Пры умове, матухна, што сёння зямлі ўсёй дочкі і сыны развеяць змогуць назаўсёдна цень тэрмаядзернай вайны. Што ў цэлым свеце, на планеце, ва ўсіх краях, ва ўсіх кутках з'яднае ўсе людскія сэрцы твой вобраз з дзіцем на руках. На карце вялікага свету яна, як зялёны лісток, сасмаглая песня лета, жывое вады глыток, адвечная калыханка, душы запаветны куток. Солнце над Беларусью. Музыка Евгения Олейника. Слова Юлии Быковой. Исполняет Кирилл Голов. Белые ромашки на лугу, колокольчики, васильки. Я по полю летнему бегу, для меня открыт целый мир. Где-то дождь, а где-то роса, где-то радуги яркий путь. На траве искрится роса, но ночью тысячу звезд. Солнце над моей Беларусью пусть сияет тысячу лет. Родиной своею горжусь я. Тысячу лет Родиной своею горжусь я. Рад я, что ее уже нет. Над моей Беларусью. Рад я, что ее уже нет. Родная зямля. Чалавек прырастае да яе тысячамі нябачных ніцей, прывязваецца сонечнымі промнямі, блакітам неба, спевамі птушак, павевамі ветру, пахам васілька. Варта толькі вымавіць гэтыя словы, і здаецца, ты адразу чуеш гоман шапатлівых лясоў, птушыныя гукі, якія зліваюцца з музыкай вясенняга гаю. Бачыш магутную плынь Немана, пяшчотныя хвалі Нарачы, якія люляюць цёплыя берагі. Зямля Беларусі, лённыя долы, з крыніц тваіх чыстых пад шумных вярбой зачэрпнулі думы Купала і Колас. На кожнай сцяжынцы іх песні і голас, з тваёю журбой і уцехай тваёй. П'еса «Паўлінка», бадай, адзін з самых яркіх твораў Янкі Купалы. Смешная, гарэзлівая, але вельмі глыбокая п'еса распавядае пра жыццё і лёс беларусаў і Беларусі, пра дасціпнасць народа і пра багацце яго ўнутранага свету. Сустракайце, Янка Купала, урывак з п'есы «Паўлінка». На сцэне навучэнцы першага курса спецыяльнасці акадэмічны хор. Хто ж гэта нешта да тавага зяця так позна ні слуху, ні духу? Ці не знюхаў ён, што ў мне пасагу нямашака? Каханенькая, родненькая, не бядуй, не будзе гіршы, будзе чорт іншы. Мала што будзе, але ж калі мне ўжо як цмокам стала цягнуць да гэтага бычка. Быкоўскага. Можа, ты яшчэ шкляночку вып'е? Ой, дзякуй, ужо напілася. Што там пытацца? Панна Адэкі толькі дзве выпіла. Калі ж болей не хочацца. Вып'еш, вып'еш, Адэка, змесціцца. Старайцеся, госцікі, старайцеся. Вось сыр, масла, вяндліна. Такі ж сёння трохі папрацавалі каля полькі да лявоніхі. Дзякуй, дзякуй, мы стараемся. Чым хата багата, тым рада. Хлеб на стале, рукі свае. Выбачайце толькі, што гарэлкі няма. Але я ў гэтым не вінават. Хацеў узяць у Міхалішках, дык як на ліха, манаполька цэлы дзень была закрыта. Каб не солгал, дык бы і не жыў. Я сам бачыў, як пасля імшы адбываўся пры манапольцы нешпар. Слухайце, сканары больш нічога. Можа, пан Ісус яшчэ вып'е? Яно то было ўжо і досыць, але калі пана Полінка так пекна просіць, дык можна яшчэ са шкляночку. Гэта было ж дык пятую шклянку слухаем. Ці добра хаця ты прасіла, Пустарэвічу, чаму іх так доўга няма? Вы не проста, а то прыедуць. Пэўна, у нас на кабыла заблудзіла. Што ж, що сьогодні на кірмашы якім сарокі не было? А то бывала такім франтам пахаджвае, што куды мяне вядзеш, пусці мяне к чорту. А пану Бенедикту зайздрасць, што прыйдзецца не патрапіць, хоць мо і мае за што. Чым усе грошы на адзежу траціць? Я іх лепей каму пазычу. І працэнцік добры злуплю, каб ужо пяту другому закалола. А пані Палінцы злосць яшчэ не адышла, што калісь гэта маё магацтва сароцы, ні за які працэнт не пазычу. Вельмі ж яму гэтым не пашкодзілі. Нашліся людзі, што і без працэнтаў пазычылі і далі яму магчымасць паехаць на настаўніцкія курсы. Цяпер лішняй ласкі не патрабуе. Кіньце аб гэтым свінапасе гаварыць. Прыелася мне ўжо дракавім, горш горкай рэдзькі. І ці гаманіць вы, ці не гаманіць, усё роўна нічога не выйдзе. Я ўжо яму даў дарогу. Якую дарогу? А ты, каханенькая, родненькая, не слухай вушы развесішы. Дзве дзюркі ў носе і скончылася. Што ж, выбачайце, госцікі, не хацелі піць і есці, па сасамі будзеце жыць. Выбачайце, выбачайце, адно не скажыце. Усяго было вдоволь, толькі прынукі не было. Дзякую, дзякую пану гаспадару і пані гаспадыні. Падмацаваліся. Хвала Богу, як лепей не трэба. А я тым часам пачастую гарбатай нашых музыкаў. А як жа? Трэба, трэба. Хадзіце, міленькія, выпейце са шкляначкі гарбаты. Дзякую, дзякую. Мы ўжо сягоння пілі. Мала што калі было, а цяпер трэба яшчэ падмацавацца. Хадзіце. А бач, нехта такі хоць нарэшце з'явіўся. Трэба ісці ды глянуць, а то яшчэ ў дзверы не луча. Ах, як жа цёмненька. Кого так, пана Паўлінка, выглядаеце? Таго ж не жанатага, ды багатага. Любіце свой родны край. Кожны дзень адкрывайце для сябе нялоўную прыгажосць роднага куточку. Прыслухоўвайцеся да нашай пявучай мовы. Янка Купала. Малітва. Выконваюць Варвара Васільева і Марыя Іванович. Я буду молиться и сердцем, и думами, распятую буду молиться душой, каб черные доли з мяцеліцаў шумамі ўжо больш не шалелі над роднай зямлёй. Я буду молиться до ясного сонейка, няшчасных зімой саграваць сірацін, прыветна па збожжах гуляючых гоніках часцей заглядаць да іх цёмных хацін. Я буду молиться до хмараў з грымотамі, што дзіка над намі гуляюць не раз, каб жаль над гаротнымі мелі бяднотамі, градоў, перуноў не ссылалі падчас. Я буду молиться до зорак і жаліцца, што гасяць сябе надта часта яны, бо чуў, як якая з неба з іх зваліцца, з жыцця хтось сыходзіць на вечныя сны. Я буду молиться до нівы ўсю сілу, каб лепшай уродай плаціцца за труд. Збагаціла сельскую хату пахілую, надзей збытымі ўбачыў наш люд. Я буду молиться и сердцем, и думами, распятую буду молиться душой, каб черные доли з мяцеліцаў шумамі не выли над родной землей, надо мной. Мінулае. Яно ніколі не праходзіць бясследна, асабліва калі гэтае мінулае вайна. Памяць вайны гэта боль, страты і ахвяры, гераічная барацьба не на жыццё, а на смерць, цяжкія дарогі выпрабаванняў. Ім не спявалі маткі калыханкі, яны не чулі казак ад дзядоў. Палохаў іх ахрыплы голас танкаў, трывожыў іх журботны ёнк удоў. Яны не плакалі бяссоннымі начамі, калі ад бомбаў неслі іх у склеп. І словы першыя, якім іх навучылі, былі пра немцаў, пра вайну і хлеб. Сергей Сухонин. Две сестры убежали от войны. Читает Лолита Нечай. Две сестры бежали от войны. Свете 8, Кате 3 всего лишь. Вот чуть-чуть еще и спасены. За холмом свои, А значит, воля. Но рванула мина, сея смерть. Позади идущих дымно, гадко. И один осколок долетел и ударил младшей под лопатку. Словно скрыть хотел преступный след, миллиграмм горящего металла. Ватник цел, и крови тоже нет. Только сердце биться перестало. Старшая сказала: хватит, Кать, ведь и мне приходится несладко. Ручку дай, пора уже вставать. Час еще, и будет все в порядке. Но, увидев Катин взгляд пустой, Света на мгновение застыла и, котомку выбросив с едой, на плечо сестру свою взвалила. И откуда силы в ней взялись? Но она бежала и бежала. Лишь когда увидела своих, пошатнулась и на снег упала. Подошла к сестричкам медсестра, маленькую Катю осмотрела и сказала горестно: мертва. Света сразу в голос заревела. Нет, не надо! Разносился крик. Люди, люди, разве так бывает? Старший брат Иван в бою погиб. Папу с мамой немцы расстреляли. Почему так много в мире зла? Разве жизнь сестры моей игрушка? Медсестра за плечи увела с поля восьмилетнюю старушку. Ну а Катю на руки поднял пожилой солдат из третьей роты. Внученька, он только лишь сказал, как же я тебя не уберег-то? В небесах закаты жгут костры, и ветра свои роняют вздохи, словно тихо плачут две сестры, искорки безжалостной эпохи. Аркадзь Куляшоў. Ліст з палону. Выконвае Анастасія Грыб. Дарагі, не хаваю тугі, невясёлы мой лёс, невясёлы. Пакідаю я родныя сёлы, па рэйках вязуць мяне колы ў Нямеччыну, нібы ў Турэччыну. Не адна я, з дзяўчатамі, усіх нас вязуць у няволю. Пакідаюць дзяўчаты бацькоўскія хаты і плачуць у волю. Не пішу і не плачу. Я стала скупою на слёзы. Толькі кінуць хачу свае косы цягніку пад калёсы. Але марныя гэты намеры, не пускаюць за дзверы. Дарагі, ліст даўгі я пішу на звычайнай паперы. Не крывёю пішу, бо застыла і ў сэрцы, і ў жылах. А алоўка апошнім агрызкам, чытай яго блізкім. Год, як выйшаў ты з дому, і год не пісаў ты нікому. І мне пошта твая палявая яшчэ невядома. А куды я пішу? Можа, свет я смяшу. Хай мой вораг смяецца, я пішу куды-небудзь мой ліст, як у песні пяецца. Я пашлю яго ў неба, няхай ён вандруе з вятрамі. Можа, хмара табе яго выплесне разам з дажджамі. Дарагі, мы мінаем Дняпра берагі і дняпроўскія хвалі. Як нам шкода ракі, на якую вянкі мы заўчора кідалі. І плылі васількі, і танулі вянкі, і дзяўчаты сядзелі. А мой сіні вянок плыў удаль паміж хваль, пакуль вочы глядзелі. Мне здалося, стаіш ты ў новай кашулі вайсковай, у зялёнай кашулі, і кулі цябе не кранулі. Можа, нават кранулі, праклятыя, ды не забілі. Быццам зноў мы з табою ідзём, як калісьці хадзілі. Быццам сон усё тое, што скончаны нашы гулянкі, што дарогі ў жытное затапталі варожыя танкі. Быццам замуж я выйшла, ты мой муж, я твая жонка. Узяліся за рукі, смяёмся вясёла і звонка. Але што я пішу? Дарагую мне трачу паперу. Я, ты ж знаеш, гаданням не веру, не веру, не веру. Любы мой, Развіталася сонца з зямлёй, пацямнелі дубровы. З-за дубоў узыходзіць мой страшны, мой месяц мядовы. Васількі за акном у расе плачуць сінія вочы. І няхай сабе плачуць, не бачаць мой сорам дзявочы. Давядзецца мне спаць, ды не так, як яны мне хацелі, у чужынцы на правай руцэ, ды ў магільнай пасцелі. Я рабыня, рабыня, я чорная, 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 любы мой, не з табой, а з праклятай бядой заручоная. Я пішу, я прашу, ты прыйдзі, ты адпомсці, мой мілы. Не прашу за сябе, за зямлю, што нас лёгка насіла. Я ўжо буду не тая, а след тваіх ботаў убачу, пацалую яго і, як баба старая, заплачу. Родны мой, час і мне развітацца з табой. Шлях суровы, суровы, ці ён дойдзе, ці знойдзе цябе ліст звычайны мой, ліст папяровы. Як не знойдзе, чытай па дарозе ад Оршы, ад Брэста ліст другі, ліст даўгі, што на шпалах пісала нявеста. І калі не яна, не сама, то падругі пісалі, не іначай, паліваючы кожную шпалу і рэйку слязою гарачай. Ліст ад сэрца ўсяго паланёная склала дзяўчына. Ты чытай, і адказ на яго на штыку данесі да Берліна. Георгій Тамашэвіч прапаў без весткі. На сцэне Кацярына Лісоўская і Марыя Антаневіч. Под хмурным небом цішыня павісла. У абдымку з грукатам былых баёў глыбокім жалем застагнала Вісла. Адсюль перад атакай воін выслаў салдацкае пісьмо бацькам дамоў. Ляжу ў акопе, сонца трохі грэе, залеглі на беразе ракі. Вось і травінка побач зеленее. Што будзе заўтра? Кожны разумее. Здароўя, любімыя бацькі. І кінула ў атаку кананада. На бераг супрацьлеглы па вадзе касілі кулі, бомбы і снарады. Смерць святкавала жудасным парадам. Ніякага ратунку. А нідзе навекі павянчаўся з віслай хвалей. Без пацалунак, кветак і музыка. Жыццё аддаў за бераг левы, правы і не жадаў ніякай сабе славы. Над роднай хатай мірны малацік, ты толькі боль і справядлівай весткай халодных і казённых, страшных слоў, што прачытаў ім паштальён з павесткі. Ваш сын пад Віслаю прапаў без весткі. І ледзянела сэрца маці, бацькі кроў. Яны яго ўсё жыццё чакалі, гадалі і на цеста ўцячы, імя адзінага сыночка вымаўлялі. І кожны дзень з малітваю чыталі апошняе пісьмо. У ім ён жыў. Ляжу ў акопе, сонца трохі грэе, залеглі на беразе ракі. Усе травінка побач зеленее. Што будзе заўтра? Кожны разумее. Здароўя вам, любімыя бацькі. Ці бывае у свеце яшчэ што-небудзь імгненнае, беспамятнае, такое сляпое і разам з тым велічнае і вечнае? Напэўна, не. Каханне. Яно не выбірае ні час, ні ўзрост, ні надвор'е. Яно прыходзіць, і ўсё. Каханне у свеце, дзе ўсё імкліва, гэта вечная тэма, якая знаходзіць водгук у сэрцы любога чалавека. Гісторыя не захавала імёнаў аўтараў полацкага сшытка, але яна скрозь стагоддзі прынесла галоўнае: біццё чалавечага сэрца, туга па любімым, захаванне вернасці ў расстанні, ціхая малітва за яго шчасце. Аўтар невядомы. Полацкі сшытак. Канцона нумар 47. «Дай табе Бог добру ноч». Аўтарская аранжыроўка Алёны Патапавай. Дай табе Бог добру ноч, шчаснаю гадзінай, сэрца дзе сваё пакінеш, любы мой адзіны. Сам ад'едзеш, сэрца дзе сваё пакінеш зноў. Хай нуда яго скугуе і без слоў. Суцяшаць сябе я буду слёзамі буйнымі, а табе Бог суцяшэннем благасным адным. Дзе б, куды б ты не паехаў, помню я цябе. Для цябе маё каханне зберагу цябе. Дай табе Бог добру ноч, шчаснаю гадзінай, сэрца мне сваё пакінь ты, любы мой адзіны. «Письмо к женщине» Сергея Есенина – это произведение, наполненное глубокими и искренними чувствами. Это философское размышление о любви, утрате и поиске смысла жизни. На сцене Алиса Деркач. Вы помните? Вы все, конечно, помните. Как я стоял, приблизившись к стене, взволнованно ходили вы по комнате и что-то резкое в лицо бросали мне. Вы говорили: нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком. Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном бурей быте, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать. Большое видится на расстоянии. Когда кипит морская гладь, корабль в плачевном состоянии. Земля — корабль. Но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в прямую гущу бури вьюг ее направил величаво. Но кто ж из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало. С опытной душой, кто крепким в качке оставался. Тогда и я, под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком. И я склонился над стаканом, чтоб, не страдая ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас. У вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами на показ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном бурей быте с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином, и чувствую, и мыслю по-иному, и говорю за праздничным вином хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств. Я вспомнил вашу грустную усталость. И вот теперь я сообщить вам мчусь, каков я был и что со мной осталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с кручи. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда, не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите меня. Я знаю, вы не та. Живете вы с серьезным, умным мужем, что не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда под кущей обновленной сени. С приветствием, вас помнящий всегда знакомый ваш Сергей Есенин. Навошта сустракацца нам? Для чаго патрэбныя сустрэчы, калі можна абысціся без іх? Часам расстанне проста непазбежна. І за спіной застаецца столькі невымаўленых слоў, недалічаных абдымкаў і сустрэч. А ўнутры толькі страх, крыўда і спусташэнне. Мікола Федзюковіч. Навошта сустракацца нам? Сэм Сміт, I'm not the only one. На сцэне Арына Антонава. Навошта сустракацца нам, калі часовая разлука непазбежна? Як непазбежна полымя калін у гэтай цішыні ўрачыстай снежнай. Навошта спагадаць і суцяшаць, Усмешкаю паблажліва бадзёрай, калі паблякла наша сенажаць і паглыбелі нашы азёры. Навошта? Ну навошта столькі слоў? Мяне зіма і новыя зязюлі разбудзяць тых нявінных салаўёў, што пад тваімі кронамі заснулі. Ну а пакуль я не ў палоне сноў, пакуль я з цішынёй не звянчаўся, я благаслаўляю і турбую зноў цябе, маё бязлітаснае шчасце. You and me, we made the world, for better or for worse. I can't believe you lasted them, but it proves in a way it hurts. For months on end I hid my doubts, denying every tear. I wish this would be over now, but I know that I still need you here. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. Months on end I hid my doubts, denying every tear. Your heart is unobtainable, even though Lord knows you have mine. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. I loved you for many years. Maybe I am just not enough. You never realize my deepest fear, but lying and tearing it up. You say I'm crazy, 'cause you don't think I know what you've done. But when you call me baby, I know I'm not the only one. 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 Мар'ян Дукса, «Адзіная». Чытае Яраслаў Шабуня. Адзіная, на ўсёй зямлі адзіная. Яна як радасць у салодкім сне. З'яўляецца і мроіцца гадзінамі, калі начуе месяц на акне. Хто чуў яе крынічную гамонку? Ці можа бачыў хто адзіны след, з якіх лугоў духмяныя рымонкі яна сабе збярэ ў букет? Адзіная. Цудоўнае і юнае, прыдуманае намі ў галаве. Яно таксама марыць пра адзінае. Ды хто нам кажа, дзе яна жыве? Шукаем не траўкі ў часе. Спалохаемся раптам, а што, калі памылка адбылася? Страшэнная памылка на зямлі. Ніхто не кажа, а на сэрцы горача. А вы пільней прыгледзьцеся тады. Адзіная. А можа, яна побач? А мы шукаем цэлыя гады. Памылка, хоць і жорсткая, звычайная. Што ў жыцці здараецца не раз. Яна чакала, доўга і адчайна, але не дачакала вас. Спазніцца можна на адну гадзіну. Спяшайцеся. Не то на горкі здзек адзіную, харошую, адзіную сустрэне выпадковы чалавек. Каханне — гэта не проста пачуццё, гэта стан душы, які напаўняе нас натхненнем і сілай. Я жадаю кожнаму з вас знайсці іскру, якая расплавіць агонь любові ў сэрцах і натхніць на новыя здзяйсненні. Алена Аскірка, «Маё каханне». На сцэне Марыя Гарох і Яраслаў Ластоўскі. Маё каханне — птушка легкакрылая, яно не любіць клетак і замкоў. Маё каханне — песня тая мілая, што ў душы гучыць всё зноў і зноў. Я дзякую табе, што з паўсядзённасці узняў мяне да вышыні нябёс. Я дзякую табе, што з безнадзейнасці у свет кахання ты мяне прынёс. Ты дапамог душы маёй адкрыцца, насустрач радасці і марам паляцець. Ты дапамог пра талент не забыцца, натхненне мне вярнуў, каб я магла хацець пісаць зноў вершы, пра каханне марыць, не стрымліваць душы свой парыў, у сілы і пачуцці зноў паверыць, каб новы ў жыцці адчуць прарыў. Я выпраменьваю для любага цяпло, святло і сілу, радасць і каханне. Усё хачу зрабіць я для яго, каб толькі ў вачах было прызнанне, што сонца я яго, а ён мой Бог. І гэтага хапае нам для шчасця, каб разлучыць ніхто ўжо нас не мог. І мы не зведалі жыццёвага нянасця. Яўгенія Янішчыц, «Ты пакліч мяне, пазаві». Чытае Кіра Чэкун. Ты пакліч мяне, пазаві, там заблудзімся ў хмельных травах. Пачынаецца ўсё з любві, нават самая простая ява. І тады душой не крыві. На дарозе жыцця шырокай пачынаецца ўсё з любві. Першы поспех і першыя крокі. Прыручаюцца салаўі і змяняюцца краявіды, пачынаецца ўсё з любві. Нават ненавісць і агіда. Ты пакліч мяне, пазаві. 100 дарог за маімі плячыма. Пачынаецца ўсё з любві, а інакш і жыць немагчыма. Як жа навучыцца чалавеку жыць у светлай радасці, а не ў полі жахаў і страхаў? Як навучыцца рабіць, бачыць, сустракаць у свеце любоў і міласэрнасць, а не жорсткасць, абыякавасць, што раніць наша сэрца? Пятрусь Броўка «Прыйдзе час». Чытае Марыя Антаневіч. Прыйдзе час, такіх не будзе, застануцца ў даўнім дзесьці. А пакуль трапляюць людзі, хоць каго, а любяць збэсціць. Чалавек душой не вінен. Возьме нехта, падвярнецца, знойдзе нейкую прычыну. А тады пачнецца. Як яго хутчэй прынізіць, кожны знойдзе ў сваім гусце. І адзін ударыць глыжам, камянём другі запусціць. Хтосьці доказе гарачым на адмоўнае націсне. Хтосьці так сабе адзначыць і, скрывіўшы губы, пырсне. Хтосьці возьмецца ўрачыста павучаць на лад мажорны. Сам на словах чысты-чысты, а ў душы як гад той чорны. Мы адыдзем ад такога, пыл вякоў змяцём нарэшце. І тады ўжо нікога і ніхто не будзе бэсціць. Восень для многіх з нас гэта перыяд прагляду мінулага, моманты роздумаў і ўспамінаў, калі прырода нібы ручай зліваецца ў адзінае з чалавекам. Алена Руцкая «Жоўтай восені сумны звон». Чытае Святаслаў Яфрэмаў. Жоўтай восені сумны звон зноў паціху трывожыць сэрца. Неба шэрага парасон зрэдку промнямі усміхнецца. Нетаропка, нібы пастух, вецер лісце дарогай гоніць. Патапталі расісты луг туманоў белагрывыя коні. Цёплым водарам спелых стагоў шчэ зямля да ранку сагрэта. Журавы напомнілі зноў, што зямля пасталела за лета. Так сталеем, пэўна, і мы, толькі з розніцаю адною, што не можам мы, як журавы, зноў вярнуцца з новай вясною. Ніна Кавальчук «Восень плача». Выконвае Александра Клочкова. Восень плача на шэрым халодным двары, і слязінкі дажджу мыюць шыбы аконь. Мне самотна ад восеньскай гэтай пары, непазбежны, такі ўжо ў прыроды закон. Восень я не люблю, у ёй бабіны лета, толькі вабіць мяне прыгажосцю сваёй, пазалотай лісця, позніх кветак букетам і празрыстым паветрам, цяплом сінявой. Восень позняя сум у душы выклікае і настрой невядомай паўнюткі нуды. Лета вечнага ў нашым жыцці не бывае, і бягуць без прыпынку ў восень гады. Восень плача, хіба яна ў тым вінавата, што прыйшлося нямоглым лісточкам дрыжаць. На пачатку была яна шчодрай, багатай, то вось хоча зіма яе месца заняць. І шкада мне яе, да сябе запрашаю. Ты пагрэйся, не плач больш на волкім двары і прабач, Я даю табе, восень, што маю. Агонь весела у печы сваволіць, гарыць. Таццяна Шурынава, «Зачараваная». Чытае Валянціна Лайкоўская. Зачараваная гляджу ў твае азёры, удыхаю свежае паветра ў лясах. Мне не патрэбна далеч за мяжой ці мора, каб толькі бачыць промні сонца ў бярозавых гаях. Зачараваныя палі жытнёвай песняй, на белых крылах спачывае даўніна, што над зямлёй буслы удаль панеслі. Зачараваная тваёй красой і я. Твае чароты і бары, і вербалозы, чабора пах гайдае вецер, а за сялом расы празрыста чыстай слёзы. Ты для мяне адзіная ў свеце. Мая радзіма упрыгожана святлом, што з цягам часу не сыходзіць, не згасае. Мая радзіма — гэта мой утульны дом, дзе песня радасці вясенняя лунае. Спаткаліся натхненне і спакой. Такой на доўгі час чакаю. Цудоўны стан душы нарэшце. Яго чароўным шчасцем называю. Толькі дабрыня, міласэрнасць, уменне радавацца і перажываць за іншых людзей складаюць аснову цудоўнага пачуцця шчасця, радасці і захаплення жыццём. Я адчуваю подых ветра. На сцэне Сафія Нарыжнава, Алесь Радзецкі, Ксенія Будзько і Злата Каралевіч. Музыка Філіпа Смялова. Аўтар тэкста Міхаіл Будаеў. Канцэртмайстар Філіп Смялоў. Это не просто ноты и звуки, это искусство, которое вдохновляет, объединяет, наполняет наш мир смыслом. Музыка напоминает нам, что иногда достаточно просто закрыть глаза и позволить звукам унести нас в мир мечты и надежды. Музыкант — творец вселенной этой, в которой все в его лишь власти. Быть музыкантом, быть поэтом, который пишет жизни счастье. Константин Никольский, музыкант. Исполняют Иван Цедрик и Владислав Юрко. Повесил свой сюртук на спинку стула музыкант. Расправил нервной рукой на шее черный бант. Подойди скорей поближе, чтобы лучше слышать, если ты еще не слишком пьян. О несчастных и счастливых, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творится, что творилось на твоей земле, все в этой музыке ты только улови. Вокруг тебя шумят дела, бегут твои года. Зачем явился ты на свет, ты помнил не всегда. Звуки скрипки, все живое, скрытое в тебе разбудят, если ты еще не слишком пьян. О несчастных и счастливых, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творится, что творилось на твоей земле, все в этой музыке ты только улови. Устала скрипка, хоть с кого составят боль и страх. Устал скрипач, хлебнул вина, лишь горечь на губах. И ушел, не попрощавшись, позабыв немой футляр, словно был старик сегодня пьян. А мелодия осталась ветерком в листве среди людского шума, еле уловима. О несчастных и счастливых, о добре и зле. О лютой ненависти и святой. Беларуская народная песня — гэта сапраўдны запаветны куток нашай душы. Яна напаўняе сэрца радасцю і ностальгіяй. Яна нагадвае пра цудоўную беларускую вёску, прасякнутую любоўю і мірнай жыццёвай гармоніяй. Людміла Цітко, «Спяваюць жанчыны». Выконвае Ганна Лукомская. Спяваюць жанчыны ў святочна прыбраным пакоі, за вокнамі шэрань, вясковая ціш і спакой. Бялеюць хусцінкі, ківаюць у такт галавою. Пануе адным ім спрадвеку вядомы настрой. Гучаць галасы мілагучна, лагодна, прыгожа. Басуе суседка, другая выводзіць матыў, і песня льецца, як быццам аб чымсьці варожыць. Вяртае ў далёкія мар і дзявоцтва гады. У песнях жыццё, што прабегла так хутка, імкліва, каханне і шчырасць, і слёзы, і радасць, і смех. Зайграе гармонік залівіста, звонка гуліва душа заіскрыцца, як чысты пад промнямі снег. І стома праходзіць, і погляд, і твар маладзее. Спяваюць жанчыны, і цепліцца ў сэрцах надзея, што песні іх птушкай унукі ў свет панясуць. Адчыніце дзверы, людцы, адсюль хай далятае, словы родныя куюцца, кросны родныя снуюцца, песні родныя пяюцца. «Зялёная ляшчына». Беларуская народная песня ў апрацоўцы Лізаветы Маўчанавай. Выконваюць навучэнцы спецыяльнасці народны хор. Не перестану, не На жаль, наша мерапрыемства падыходзіць да заканчэння. Мы выказваем вялікую падзяку гледачам, удзельнікам і арганізатарам, якія падрыхтавалі конкурс. Вялі сённяшні конкурс Лізавета Рожкова і Аляксей Севярынчык. Абвяшчэнне вынікаў конкурсу і ўзнагароджанне пераможцаў адбудзецца крыху пазней. Сачыце за інфармацыяй. Да новых сустрэч!